Так, ну і да нашай самай гарачай тэмы. У Беларусі самае спякотнае лета за ўсю гісторыю назірання. У Пінску тэмпература дасягнула 40,4 градуса, і гэта ўжо новы нацыянальны гістарычны рэкорд. Але галоўнае пытанне нават не ў саміх лічбах. Ну, за некалькі дзён спёка ўжо прынесла чалавечыя ахвяры, праблемы з водазабеспячэннем і новыя рызыкі для сельскай гаспадаркі. Што адбываецца, ці сапраўды Беларусь ужо ўваходзіць у эпоху экстрэмальных кліматычных з'яваў? Толькі за мінулыя выходныя ў Беларусі патанулі 15 чалавек. У Францыі ад спёкі памёр беларускі дальнабойнік. Камунальныя службы ўжо просяць людзей менш паліваць агароды, бо сістэмы водазабеспячэння працуюць на мяжы магчымасцяў. На фоне рэкорднай тэмпературы расце нагрузка і на электрасеткі. Пры гэтым кліматолагі папярэджваюць, цяперашняя хваля спёкі можа быць толькі пачаткам. Свет уваходзіць у фазу так званага супер-эль-ніньо. Кліматычныя з'явы здольны выклікаць працяглыя засухі, тэмпературныя рэкорды і экстрэмальныя з'явы надвор'я. Для Беларусі гэта азначае не толькі больш гарачае лета, але і новыя выклікі для здароўя людзей, сельскай гаспадаркі і ўсёй эканомікі. На Белсаце Сергей Бесабраб, папулярызатар навукі, навуковец, хімік, даследчык катастрафічных рызыкаў. Сёння з намі ў студыі мы будзем спрабаваць высветліць, ці ёсць жыццё пры 40 градусах і якое яно тады. Вітаем. Прывітанне. 40 градусаў у Беларусі – гэта яшчэ выключэнне, пакуль што на дадзены момант. Ці ўжо вось такая новая кліматычная норма, да якой нам усім ўжо варта рыхтавацца? Гэта не толькі для Беларусі, гэта для ўсяго свету ўжо новая кліматычная норма. Нам патрэбна забыць само слова «анамалія». Гэта не анамалія, гэта нармальнасць. Просто 41, як я сваім чытачам сёння напісаў, магчыма, гэта самае халоднае лета ў вашым жыцці. То бок, магчыма, гэта якраз такі самае халоднае лета, якое будзе да канца вашага жыцця. Разумееце? Што пасля будзе толькі гарачэй. Толькі гарачэй, так. Менавіта пра гэта. А з чым гэта звязана? Это вось глобальнае пацяпленне, ці вось это супер-эль-ніньо? Бо паглядзеў, супер-эль-ніньо – это складаная з'ява, я тлумачыць не будзем, паралельна хто там пагуліце, што гэта такое. Вось. Але гэтае супер-эль-ніньо, но толькі гэты год і наступны. Скажем так, супер-эль-ніньо, само эль-ніньо, яно як бы пачало пераключацца яшчэ ў сярэдзіне гэтага года на халоднае цячэнне, ла-ніньо. Таму як бы я б яго агулам не ўспамінаў, не зразумела, чаму медыі так расцягнулі гэта. Гэта, ведаеце, як сказаць, якая прычына пагібелі «Титаніка», напрыклад, том, што на 3-м паверсе там нехта адчыніў кран, і ён затапіў «Титанік». Да? Параўноўваць вось эль-ніньо і тая сітуацыя, якая зараз склалася. Асноўная праблема пытання у глобальнай змене клімата. Гэта нават не пацяпленне. Мы жывём зараз у самую халодную эпоху, палеанталагічна, калі глядзець. То бок, праблема не ў пацяпленні, а ў глобальных зменах клімата, якія вось зараз выразіліся менавіта ў пацяпленні летам. Памятаеце, мінулай зімой былі такія маразы, неверагодныя маразы. Гэта таксама глобальныя змены кліматаў. То бок, зімой маразы, летам вось такая спёка. Гэта адна і тая ж з'ява. І асноўная яе прычына – гэта не эль-ніньо, гэта разбурэнне палярных віхураў з-за таго, што Арктыка зараз яна растае хутчэй, чым астатнія кантыненты. І з гэтага парушаюцца вось такія пастаянныя джет-стрымы, так званыя, гэта палярныя віхуры, якія раней фармавалі нашу атмасферу. Мы зараз уваходзім у эпоху валатыльнасці атмасферы, кліматычныя арэлі. То бок гэта можна друкаваць нават на майку, кліматычныя арэлі. Вось, гэта новая нармальнасць наша. Сергей, перш чым прызямліць нашу размову, хацелася б таксама са сферы навукі казырнуць. Я недавно прачытаў пра тое, што ў Канадзе цяпер праводзіцца эксперымент пра тое, каб замарозіць зноўку вось гэтыя арктычныя льды, которые растаюць вельмі хутка. І там пакуль што ў малых маштабах гэты эксперымент адбываецца, але адсюль вырастае пытанне, ці можна яшчэ неяк павярнуць гэтыя змены кліматычныя нейкім чынам назад? Ці дапаможа нам штучны інтэлект, там, не ведаю, Тесла, Маска, штосьці яшчэ. Вось гэта замароджванне вады ў Канадзе. Хоць штосьці. На самой справе рабіць нешта трэба было пазаўчора. Гэта вядома. Сёння што? І зараз адзінае, што ў чалавецтва ёсць такая, скажем так, хлуслівая надзея, я б яе назваў, гэта геаінжынерыя. Ілюзія.
ілюзія, геаінжынерыя, як бы, да? І таму шмат вот у Канадзе, мабыць, шарики, яны шкляныя спрабуюць. Яны у прыватнасці прасвідровваюць дзіркі у лёдзе, і вода, которая знизу на 1,3 градусы, она выходит наверх, и она начинает замерзать, и таким чином нарощивается вот эта толща льда, которая улетку вельмі моцна растае, плюс там узровень празрыстасці воды адыгрывае ролю. Это вот один со способов. Як кажуць лекары, гэта лекаваць сімптом, а не прычыну. То бок мы далёка не прасунемся, калі будзем лекаваць сімптомы, ставіць вось гэтыя латкі. Прычыны мы можам Прычына гэта антропагеннае ўздзеянне. Вось зараз наконт спёкі, той цеплавой хвалі, якая накрыла Еўропу, ёсць такая арганізацыя 3W, я забыўся, як яна, World Weather Дзікая прырода там. Не. Гэта менавіта арганізацыя, якая ацэньвае ўздзеянне фактараў нейкіх на змены клімату. І яны як бы сказалі, што 100% гэта антропагеннае ўздзеянне. То бок вось гэта выкідванне парніковых газаў. То бок выкідванне парніковых газаў, як бы там Трамп не стараўся сказаць, што гэта ўсё фейк, на самой справе не. Па разлікам гэтай арганізацыі выкідванне парніковых газаў, яно ў 100 разоў павялічыла верагоднасць узнікнення гэтай цеплавой хвалі, вось зараз чэрвеньскай. Сергей, калі у выніку глобальнага пацяплення, змены клімату, вымре 90% чалавецтва, знікнуць вось гэтыя выкіды парніковыя, усе перастануць жывёл гадаваць, перастануць паліць нафту і так далей, прырода вернецца назад? У некаторым родзе так. Я не веру ў тое, што чалавецтва можа знізіць эмісію вось гэтых парніковых газаў і панізіць тэмпературу, як бы. Але, калі поўны калапс, то пачнуць расці лясы, напрыклад, зарастаць, як бы, знікнуць гарады, і прырода збалансуецца, так, прырода заўсёды балансавалася. Хацелася б тады пажыць, канешне. Але вернемся да сённяшніх дзён. У меня тут про кондиционер пытанне. Ну, давай я б задам про кондиционер, ты перед этим вельмі шмат, а потым все ты. Давай про кондиционер. Про кондиционер. Ці вось гэтыя змены клімату азначаюць, што ў прыватнасці нам, беларусам, ужо узмоцнена трэба вывучаць досвед жыцця узбекаў, арабаў, афрыканцаў, Грузіі і так далей. І ставіць дома мінімум кондиционеры, вентилятор. Вось я сёння зранці купіў. Адпаведнай дзяржаве, бо цяпер же это забаронена фактычна. Інакш будаваць дамы, высаджваць іншыя лясы, таму што у нас нават дубы сохнуць, не толькі хвоі. І яшчэ ранавата. Не, адаптавацца, то бок змяніць клімат, змяніць вось гэтыя рухі тэктанічныя, якія зараз назіраюцца, мы іх не можам. Мы можам толькі да іх адаптавацца. І ў гэтым сэнсе я пісаў нават такі кліматычны маніфест, што патрэбна рабіць у гарадах, каб неяк запаволіць шкоду для людзей звычайных. У гэтым сэнсе Варшава вельмі добры прыклад, таму што высаджваць зялёныя палосы. Так, Чашкоўская праграма «Зялёная Варшава» і агулам як бы установка кліматычных вугалкоў так званых у Варшаве, азелянення. Давайте умоўна пра Менскі горадню, то бок больш дрэваў. Там павысякалі ўсё. Агулам патрэбна забараніць вось будаўніцтва гэтых бетонных куратнікаў, якія зараз будуюцца. Калі будуюцца нейкія стаўбы бетонныя, і потым заднім числом недзе там азелянення. Спачатку азелянення, спачатку праектуем, як Альвар Аальто завяшчаў, як бы, будуем зялёныя кварталы, а потым у іх ставім там нейкую забудову. І толькі так, і не адварот. Бок і меншыя павінны быць забудовы, адпаведна. Нізкаэтажная забудова, так. То бок патрэбна пры будаўніцтве гарадоў забыць пра камерцыйны сэнс, як бы уключаць галаву. Адаптавацца мы можам толькі праз розум, праз навуку. Ёсць рашэнні, ёсць неверагодныя дызайнеры, як бы, вось як той Аальта, як бы, Баухаус, як бы, яны шмат. Так, бо я уяўляю нашы мапідаўскія гэтыя сцены. Гэта пачварна. Вот там сапраўды вымруць. Мне здаецца, і не так і страшна. Можна пражыць градус? Мне здаецца, так і не страшна, што туды якраз пераязджаюць чыноўнікі, міліцыянты, вось усе гэтыя слугі рэжыму. Яны апошнія будуць, напэўна. У Польшчы мне вельмі падабаецца прыклад Залесся Гурны. Там папросту лес, і пасярод яго вось дамы, і гэта папросту, мне здаецца, ідэальна. Калі казаць вось пра эту адаптацыю, так, да гэтай новай кліматычнай нашай нормы, рэальнасці, так, кандыцыянеры, без кондиционеров никуды, правильно? Давно уже на Ближнем Усходе. Бо это по-любому трэба. Так. Латинская Америка, як бы, там же кондиционеры повсюдно. З іншага боку,
Кандыцыянер дае кантраст. Вось. Дае моцны кантраст, і гэта калі асабліва малым дзецям можа пашкодзіць. Таму лепей вентылятар. Просто каб воздух ганяў і выпараў. Тут же разумееце, у чым праблема, што у кожнага з нас арганізм мае добрыя тэрмарэгуляцыйныя магчымасці. Вось выпарэнне поту. Пот, напрыклад, выпараецца. Але калі ў памяшканні высокая вільгаць, гэта па законам фізікі, выпарэнне зніжаецца. То бок пот нас не ахалоджвае. Патрэбна што рабіць? Патрэбна дадаваць нейкі вецер ці поток паветра, каб ён проста паскараў выпарэнне поту. Вось. І Слухаем. вентылятара будзе дастаткова. Нават самага просценькага. Сергей, ці акрамя вось будынкі, паркі і так далей, што з арганізацыяй працы? Это жыватрапешчущае пытанне. Сіесту пара ўводзіць? Адаптаваную сіесту, адаптаваную для усходнееўрапейскіх реалій сіесту. Вось, а што гэта можа быць за сіеста? Бо сёння, патлумачым, так, гледачам ужо, в прынцыпе, тут так зразумела, што мы ў Варшаве працуем. Сёння наш працадаўца, кіраўніцтва, пісаў, што тыя, хто не мусіць прыходзіць на працу, можа не прыходзіць. Так? Хаця многія прыйшлі, тому што тут працуйце дыстанцыйна. Хаця тут лепей, чым у мяне ў кватэры. Што для Беларусі, што для нашых рэаліяў магло бы быць такім рашэннем? У беларускіх рэаліях, дарэчы, ўжо прапісана ў працоўных вось гэтых дамовах, санітарных, прапісана, што пры такой-то тэмпературы людзі працуюць, напрыклад, 2 гадзіны. Дзесьці там 4 гадзіны. Гэта ніхто не выкарыстоўвае, не выконвае ніяк. А тут само жыццё прымусіць. То бок, усё ўжо вядома, як што рабіць. На гэта ёсць дакументы нарматыўныя. Засталося толькі гэта ўсё выконваць. Але калі вось пра гэта пацяпленне сапраўды рабіць перапынкі ў працы ці вось такую паўнавартасную сіесту, таму што сіеста это вось в такіх гарадах Гішпанія, так? А акурат і ў такіх гарадах адзінае ў жыцці я сустракаў 40 градусаў, то вот Гішпанія, Чарнагорія, там дзе ёсць сіест. Прыйдзецца жаваранкам станавіцца совамі і працаваць у вячэрні час. То бок, на самой справе нічога нового вынаходзіць тут не патрэбна, проста паглядзець, узяць вось гэты вопыт іспанскі, напрыклад, ці італьянскі. Дарэчы, гэты вопыт ён жа ў іх стагоддзямі на самой справе. Вось зараз ізноў звернемся да будаўніцтва гарадоў. Паглядзіце, у іх вузкія вулачкі, у іх цень паўсюдна, у іх жалюзі, у іх галерэі. А у нас наадварот прасторы. Так, гэтыя пустыя месцы, бетонныя палі. Каб парады хадзілі. Так. І вось у Варшаве, дарэчы, таксама ёсць такія галерэі вельмі цікавыя. Канешне, всю Варшаву праз галерэі не пройдзеш, як Венецыю якой-небудзь, але у Польшы будзе гэта прасцей рабіць, чым у Беларусі. У Кобрыні сёння, бо мы, так, калі кажам пра наступствы спёкі, гэта перадусім вось ахвяры у нас неймаверныя, звязаныя з тапельцамі, так, патанула 15 чалавек на выходных, а ад пачатку года 140, што ўжо больш, чым за ўвесь мінулы год. Гэта адна тэма. І другая тэма, што у Кобрыні сёння адключаюць электрычнасць, што, я так разумею, электрасеткі не вытрымліваюць напругу. Бедны Кобрын, там і ваду недавно адключалі. А у нас і так сабы электрасеткі. Ці вось як гэта новая рэальнасць па электрасеткам? Гэтая новая рэальнасць, яна агулам ударила па індустрыі. У Польшы, напрыклад, пераносяць паязды, цягнікі, таму што з-за градыента тэмператур, з-за нагрэву змяняецца канфігурацыя вось гэтых рэльсаў. То бок, у гэтым сэнсе лініі электраперадач яны моцна не адрозніваюцца. Ўсё ж пабудаваныя, ўсе лініі электраперадач, нейкія індустрыяльныя аб'екты, яны пабудаваныя пад патрабаванні умеранага клімата. І гэта, дарэчы, як цепласеткі зімой, яны пабудаваны пад умераны клімат, так і электрасеткі летам, яны пабудаваны пад умераны клімат. Цепласеткі, которые не вытрымалі гэтай зімы. Так. То бок, гэта ўсё адзін шэраг на самой справе. І нам цяпер, значыць, Беларусь чакаюць, просто маюць чакаць велізарныя, каласальныя просто выдаткі і просто перабудоўванне атрымліваецца з умеранага клімата на які? З умеранага клімата. Самае цікавае, як я вам сказаў, што мы зараз жывём не ў момант перахода з умеранага да кантынентальнага, мы жывём у эпоху валацільнасці, кліматычнай валатыльнасці, то бок патрэбна і да рэзкай зімы гатавацца, і да рэзкага лета. Разумееце? І тут складана, конечно. Трэба браць украінскі вопыт. Калі б мне спыталі, я б сказаў, што браць украінскі вопыт працы з энергасеткамі, таму што украінцаў, конечно, нішчыць іх энергасеткі Расія, але ўзнаўленне і вось гэта дэцэнтралізацыя, смарт-грыды, у іх менавіта можам карыстаць і мы. Карацей, калі падсумаваць, свабода і дэмакратыя, як мага хутчэй прыйдуць у Беларусі, толькі гэта зможа ўратаваць беларусаў ад кліматычных зменаў. Дэмакратыя, розум і менавіта праца аб'яднанага чалавецтва, аб'яднанай краіны, калі чыноўнікі павінны ўрад працаваць разам з грамадзянамі. То бок не тое, што зараз. А гэта ўсё
знітаваная і непадзельная. Сергей, дзякуй вялікі за сённяшнюю Дякую. размову. Мы Сергей Бессараб, навуковец, футуролог і даследнік тэхналагічных трендаў, быў у нас у гасцях. Ну а цяпер пераходзім да